У Беларусі пачалася адпраўка новага папаўнення ў воінскія злучэнні ўзброеных сіл. У Віцебску святочная цырымонія прайшла на знакавым месцы, на плошчы сцяга і герба. Хвалюючы момант з юнакамі падзялілі родныя, сябры і вопытныя ваеннаслужачыя. Маладыя людзі з розных куткоў паўночнага рэгіёна будуць праходзіць тэрміновую ваенную службу ў злучэннях і воінскіх часцях узброеных сіл, унутраных войсках Міністэрства ўнутраных спраў, органах пагранічнай службы, а таксама роце ганаровай варты. Новаму папаўненню пажадалі доблесна прайсці службу, павысіць узровень фізічнай падрыхтоўкі і зрабіць усё для абароны спакою і незалежнасці краіны. На границе, когда прилетел в Москву, чтобы потом полететь в Китай учиться, мне напомнили то, что в Беларуси надо прослужить 1,5 года. Я посмотрел на это как возможность заработать новые качества, построить дисциплину, поработать над стрессоустойчивостью, отдать долг родине. Родина очень много для меня сделала. Важно для нашей страны в целом, но и важно для самих ребят, потому что служба в армии, во-первых, это опыт, хороший опыт, жизненный опыт. Во-вторых, это уже чувство ответственности, которое появляется у ребят, ответственности за свою страну, за свою семью. От нашего региона сегодня будут направлены в войска порядка 200 человек, и основная толика из них пойдут в силы специальных операций, в частности, в наше прославленное воинское объединение, 103-ю отдельную воздушно-десантную бригаду. Ребят, желающих в такие войска, как силы специальных операций, традиционно много. Я бы сказал, даже имеет место конкурсный отбор. Падчас восеньскай прызыўной кампаніі на ваенную службу плануецца накіраваць каля 10 тысяч чалавек. Для праходжання службы ў рэзерве амаль 500. У бліжэйшы час юнакам прадстаіць прайсці курс маладога байца. Яны пазнаёмяцца з армейскім побытам, вывучаць асновы страявой, тактычнай і агнявой падрыхтоўкі. Урачыстая цырымонія прыняцця ваеннай прысягі пройдзе 22 лістапада.